это добра, што беларусы усвядомілі і размаўляюць на беларускай мове, падтрымліваюць культуру, свой культурны код. Але калі мяне, напрыклад, гвалтоўна застаўляюць дзесьці не гаварыць на рускай мове, матывуе тым, што гэта мова акупанта, то гэта для мяне не аргумент. Таму што нямецкая мова, можна сказаць, што акупанта, ангельская, можна сказаць, што акупанта. Вот тут я не пагажуся, да? Бо сапраўды я таксама лічу, што руская мова – это мова акупантаў. Прычым, ведаеце, ось, ну давайте параўнаем так. Літва і Беларусь. Савецкія рэспублікі. Былыя, да. Ну, я пра мінулыя часы і кажу. Існуюць амаль у аднолькавых умовах. Да? Там сталіся вось аб'яднанымі цэлымі, да, пасля другой сусветнай вайны. Ну, ці напярэдадні другой сусветнай вайны. Беларусаў аб'ядналі ў 39-м годзе, літувісаў ў 40-м. І тым не менш, вось гэтыя краіны, два народа у адных умовах у Савецкім Саюзе існуючыя, вельмі па-рознаму савецізіраваліся. Вось. Беларусь стала вельмі і вельмі савецкай, і гэта адчуваецца да сённяшняга часу. А Літва не. І я б сказаў так, што вось гэтая камуністычная, бальшавіцкая ідэалогія, светапогляд бальшавіцкі, ён прасоўваўся праз рускую мову. І нацыянальная мова, народная мова, яна была для людзей, ну, скажем так, абаронай ад саветызацыі. І у Беларусі в этой абароны мы былі амаль пазбаўленыя. А вось літувісы, яны захавалі мову, да, і таму ідэалогія на рускай мове прасоўваецца, нават перакладаецца на літоўскую мову, і, напэўна, выкладалі там і навуковы камунізм, там і марксізм, таксама выкладалі і на літоўскай мове. Але гэта, відавочна, быў рускі такі вось уплыў, нават ціск. Да? А выйдзе з аўдыторыі, з партыйнага сходу, там, да, з нейкіх там яшчэ... Нефармальна. Да, ну, чалавечую абставіну. Да? Людзі размаўлялі па-літоўску, і таму захоўваюць нармальную чалавечую свядомасць. У адрозненне ад гэтай абалваніваючай савецкай свядомасці і ад савецкага наваязу. Ну, можа, памятаеце, это орвелаўскі тэрмін «наваяз», да, з кніжкі 1984 год. І вось гэты наваяз, ён дэфармуе свядомасць, дэфармуе мысленне і робіць чалавека сапком. Зомбіруе, да, можна так сказаць. І таму нацыянальная мова у грузінаў, нават у малдаванаў, там таджыкаў і у тых, хто ў краінах Балтыі жыве. Яна абараняла іх ад гэтага уплыву. Гэта быў імунітэт. Мы паддаліся беларусы гэтаму. Спачатку вышэйшая адукацыя, ну і так званы перажытак сярэднявечча у культурным плане, калі сярэднявечнае, там, ну, старадаўняе традыцыйнага грамадства, падзел культуры на высокую культуру, да, і вось нізкую, там, народную культуру. І вось гэты падзел у эпоху асветніцтва, там, у 18 стагоддзі, ад яго пачалі адмаўляцца, да, і пласт народнай культуры падымаўся і ў музыцы, у казках, літаратуры, там, і так далей, да, і эта мяжа, яна здымалася. І нацыянальныя мовы літаратурныя, якія паўставалі ў 19 стагоддзі, яны ўжо пазбаўляліся вось гэтага падзелу на высокую і нізкую культуру. Мы ў Беларусі гэтага не змаглі зрабіць. Не змаглі таму, што нашы першыя літаратары, паэты ў першую чаргу, да,
яны цалкам былі засяроджаны на сялянскай вось гэтай тэматыцы, да, сялянскія сюжэты і так далей. Што Багушевіч, што там Купала і так далей. Ну, былі там трохі іншыя, кшталту Богдановича, які не быў сельскім, так скажем, да, вясковым паэтам. А большасць паэзіі, літаратуры, яна была засяроджана менавіта на гэтым вясковым матэрыяле, этнаграфічна, фольклорна, ну, старэлым. Да? А ўсё астатняе это нібыта чужое. Гарады былі заселены, ну, па большай частцы габрэямі. Да? Мова хутчэй польская. Нават у Мінску да Першай сусветнай вайны там штодзённая гаворка это была польская мова. Ось. Ну і расійская таксама. Калі польскі ўплыў згубіў сваё значэнне, ну, застаўся гэты падзел. Высокая культура, сапраўдная культура на рускай мове, да, а вось вясковая, недарэчная такая, да, вось гэта на беларускай мове. І вось гэты моўны падзел там 20-го стагоддзя, ён вельмі, конечно, нам нашкодзіў. Мы не захавалі мову па ўсіх узроўнях яе выкарыстання. У навуцы, у літаратуры, у кіраванні, у войску і так далей. Не захаваўшы гэтага, мы сталі безабароннымі ад гэтага замбавання. Так што тое, што сёння адбываецца, гэта вось наступствы тых вось гэтых дзесяцігоддзяў. Слухайце, ну, я вот не вінаваты. Тым, што адбылося. Вы кажаце, правда, не вінаваты? Вы кажаце мы. А я как бы вообще ни при чым. Я скажу так, это, напэўна, не модна, да, спасылацца сёння на Светлану Алексеевич. Чого не модна? Ну, бо на яе там 5 да, так. Розных сабакаў вешаюць на яе. Але, памятаеце, як яна казала, мы нашчадкі советского человека. Не просто советского человека, да, а нашчадкі часткова ахвяраў савецкага рэжыму, а часткова катаў, якія катавалі беларусаў. І мы все в этом сэнсе нашчадкі. Да? Гэта наша спадчына. І можна вельмі любіць і шанаваць сваіх бацькоў, але ж трэба ведаць, што нашыя бацькі жылі ў той час, калі ўсё гэта адбывалася, і яны, калі не суудзельнічалі ў гэтым, то не супраціўляліся. А я ось хочу згадаць песняроў. І мы, да. Якія папулярызавалі беларушчыну. Конечно, і заўсёды на працягу ўсяго часу гэтага, да, вось гвалтоўнай саветызацыі, бальшавіцкага гэтага рэжыму былі людзі, якія, ну, супрацьстаялі хаця б ментальна гэтаму, да, а хтосьці і дзейнасна. Вось ведаеце,